У поле зроку супрацоўнікаў 6-га управлення Галоўнага управлення па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю і карупцыяй Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі па Брэсцкай вобласці трое грамадзян трапілі яшчэ ў мінулым годзе. А 11 студзеня былі затрыманы. Тады яны спрабавалі прадаць баявы пісталет. Па даных аператыўнікаў, яны нідзе не працавалі, перабіваліся выпадковымі заробкамі. Адзін з іх меў судзімасць за кантрабанду псіхатропных рэчываў. Пры вобыску знайшлі зброю, 56 пісталетных патронаў, траціл масай болей за кілаграм, 100 патронаў рознага калібру, часов Великой Отчины, порох, боеприпасы, взрывпакеты. Участники данной преступной группы позиционировали себя как сторонники таких экстремистских движений, как Белый фронт, Русское возрождение, и симпатизировали националистическому движению, как правый сектор, действующий на территории Украины. Было установлено, что двое из активных участников группы эпизодически допускают немедицинское употребление наркотических средств и психотропных веществ. У членов данной преступной группы было изъято множество составных частей огнестрельного оружия, порох, взрыв-пакеты, приспособления для изготовления огнестрельного оружия, наркотические и психотропные вещества, литература экстремистского толка. Акрамя таго, затрыманыя прытрымліваліся радыкальных поглядаў на жыццё. Яны прыхільнікі языческага руху «Белы фронт» і «Славянскае адраджэнне». Адзін з іх неаднаразова наведваў Украіну, дзе, з яго слоў, прымаў удзел у баявых дзеяннях. Таксама пры вобыску была знойдзена кніжка савецкіх часоў «Юны хімік», з дапамогай якой фігуранты справы спрабавалі рабіць выбуховыя рэчывы. Займаліся фігуранты і распаўсюджваннем парнаграфіі. Усім была назначана псіхолага-псіхіятрычная экспертыза. Да расследавання гэтай справы падключыліся і супрацоўнікі управлення Следчага камітэта Беларусі па Брэсцкай вобласці. І вось расследаванне закончана. По месту жительства фигурантов проводились обыски, в ходе которых изъято более 300 наименований боеприпасов, а также наркотические средства и психотропные вещества в крупном размере. Предварительное расследование по уголовному делу осуществлялось Управлением Следственного комитета Республики Беларусь по Брестской области. В отношении обвиняемых применена мера пресечения в виде заключения под стражу. В настоящее время уголовное дело после изучения в прокуратуре Брестской области поступило в суд для рассмотрения по существу. Юрий Петлюр, Тагран Акопян, телерадиокомпания «Брест».